Прыязджалі малдаване і пыталіся, ці захавалася у беларусаў памяць пра тое, што яны валодалі зямлёй. Я кажу, ўсё заходняй Беларусі так, а ва ўсходняй ўжо некалькі пакаленняў. Я кажу, чаму пытаецеся? Яны кажуць, гэта іншае стаўленне наогул да ўсяго, это іншы светапогляд. Калі гэта маё, я ўжо пачынаю гэта аберагаць і ўжо пачынаю глядзець, якая палітыка вакол гэтага здзяйсняецца. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і прамаўляць гэтую нацыянальную ідэю мы сёння будзем з маім госцем, даследчыкам сталінскіх рэпрэсій і стваральнікам курса па радаводзе Ігорем Станкевічем. Прывітанне. Прывітанне, Зміцер. Адразу пытанне, паколькі як да стваральніка курсу па радаводзе, якое значэнне ўсё ж такі род мае для беларусаў? Наколькі гэтая некая повесь со сваімі продкамі для беларусаў гэта важная? Таму што у мяне такое адчуванне, што для сённяшніх пакаленняў, можа не першага, ні другого ўжо пакаленняў 2-3, а можа і болей як мінімум, продкі гэта нешта такое, нейкія там былі, конечно, але хто, што там не асабліва важна. Па-першае, цікавасць да продка паўстае з гадамі. Маладым можа быць не надта цікава, але калі ты бачыш, што сыходзяць твае дзяды, бабулі, сыходзяць твае бацькі, і разумееш, што ўжо ты наступны, то пачынаеш задавацца пытаннем, а што пасля цябе застанецца і што табе, якую спадчыну пакінулі табе. А беларусам я б не сказаў, што не цікава, наадварот, мне падаецца, што цікавасць да пошука каранёў яна ўзрастае, асабліва калі ты аказваешся ў эміграцыі, таму што не трэба карту паляка здабыць. Камусьці трэба сапраўды карту паляка, а камусьці проста трэба адчуваць, адкуль ты паходзіш, таму што калі ты на чужыне, то ты хто? Адкуль ты? Расеец? Не. Беларус, а які ты беларус, што робіць сябе беларус з сябе беларуса? І наогул, калі глядзець тое, што, напрыклад, у 20-30-е гады мінулага стагоддзя рабіла савецкая ўлада, яны менавіта разрывалі гэтую повесь. Яны разрывалі пакаленні, яны сціралі памяць пакаленняў, яны намагаліся зрабіць так, каб людзі не памяталі, хто і адкуль паходзілі іхныя продкі. Таму што людзі, якія не маюць каранёў, якія не ведаюць гісторыю свайго рода, свайго краіны, імі лягчэй кіраваць. Але той жа час такое адчуванне, што вельмі лёгка беларусы гэты памяць пра сваіх продкаў і аддалі. Накшталт, як мы шмат чуем пра тое, што у нас адабралі мову, у нас адабралі гісторыю, у нас адабралі, мы бедныя, няшчасныя, гаротныя, у нас усё адабралі, а мы што зрабілі? Для того, каб не адабралі, для того, каб не захавалі, для того, каб тыя абразы, якія ў нас у бабулі ў вясковай хаце віселі, усе не абразы, а фотаздымкі там дзядоў, продкаў, братоў, нашых бабуляў і дзядуляў, а ў нашых хатах іх няма. Што мы зрабілі, каб яны ў нас заставаліся? Я магу толькі казаць пра сябе. Я захоўваю свой архіў. Гэта першае, што я ратаваў ад сучасных бальшавікоў. Стары архіў са старымі здымкамі, якія я эвакуяваў з Менску. І сёння, калі я праводжу курс, я менавіта людзям раю, што глядзіце, што ў вас ёсць, што захавалася. Гэта першае дакументы, калі ўжо няма тых, хто жыве, хто памятае тых людзей. Дакументы, фотаздымкі першае, што трэба ратаваць, вывозіць, хаця б дыгіталізаваць. І ўсё ж такі, давайте патлумачым людзям, для чаго? Яны едуць.
асабліва з улікам таго што тых хто пасля 20-го года з'язджаў у вымушаную эміграцыю, калі шмат хто браў альбо мінімум рэчаў, альбо ўвогуле там які-нибудь заплечнік з дакументамі на плечы і уцякаў праз мяжу. Чаму яны павінны былі мусілі побач з гэтымі дакументамі пакласці яшчэ альбом з фота продкаў? Не, відавочна, ніхто нікому нічога не мусіў, да? А па-другое, сапраўды гэта не першае, не рэчы, які першае трэба было эвакуяваць. Але калі ўжо штосьці быт пачынае налажвацца, то, магчыма, варта звярнуць на гэта ўвагу. Ну і другая рэч, што калі мы тут, то мы губляем сувязь з нашымі сваякамі, альбо яна становіцца такая не такой шчыльнай. Мы не кожны дзень можам абняць бабулю, матулю, бацьку, паразмаўляць з сястрой, да? І вось калі тут уже знаходзячыся ў эміграцыі, мы можам, па-першае, вывучаючы радавод, мы можам даведацца, што у нас яшчэ сваякі, можам ім патэлефанаваць, з імі паразмаўляць і штосьці цікавага даведацца. Ну і такім чынам у пэўнай ступені атрымаць падтрымку, тым ліку падтрымку роду. Ведаеце, я чуў такое меркаванне, можа быть, не зараз, а раней, калі там заходзіла размова пра тое, каб высветліць, хто там былі твае продкі, як там, што, радавод. Я чуў такое, а што там высвятляць? Сяляне. І дзед сялянін быў, і прадзед, і прапрапрадзед, сядзелі, за плугам хадзілі, сядзелі там недзе ў лесе, на хутары. Што там цікава, што пра іх даведвацца? Толку там і сэнсу, што ты пра іх даведаешся, пра гэтусь, калі б там нейкія там, хай сабе не князі, але ўсё ж такі нейкія уяўлялі сябе там паны, там ці яшчэ хто не шляхта, тады б можна было б тады, а мой там хадзіў на Крым, а мой там маскалёў хадзіў адбіваць, а так што пра іх расказваць? Некай цікавасці. Па-першае, я тут не пагаджуся, таму што, памятаючы гісторыю 19 стагоддзя, як расійскія ўлады праводзілі так званы разбор шляхты, таму што калі па разборах землю Рэчы Паспалітай улады праводзілі разбор шляхты, яны паніжалі, тут аказалася вельмі вялікі адсотак людзей шляхетнага паходжання, да? Яны былі незадаволеныя той палітыкай, якую праводзіла Масква, і выбухалі паўстанні, і цягам 19 стагоддзя расійскія ўлады праводзілі так званы разбор шляхты, да? То бок яны змушалі людзей, па-першае, даказваць, што ў цябе ёсць такія шляхетныя карані. Потым, калі ты не маеш зямлі, то цябе перавозілі ў падатныя саслоўі, ты мог стаць са шляхціца аднадворцам, а потым цябе перавозілі ў сялянаў ці мяшчанаў. Таму нават калі нам падаецца, што нашыя продкі былі звычайнымі сялянамі і хадзілі за плугам, то варта таксама паглядзець, ці сапраўды гэта было так. А па-другое, у мяне ёсць знаёмы, які рэканструяваў свае карані менавіта звычайныя сялянскія, і ён казаў, ён сутыкнуўся з праблемай, што не было прозвішчаў. І ведаеце, што ён зрабіў? Ён пачаў збіраць дакументы, ён пачаў рэканструяваць сямейныя сувязі па цэлай воласці. У яго сёння паўстаў вялікі сайт, дзе ён збірае метрычныя дакументы, ён укладае туды шмат грошай, укладае туды шмат часу. І гэта вельмі цікава, таму што без прозвішчаў у яго атрымліваецца рэканструяваць гэтае, хто каму дзядзька, каму там бацька, каму дзед, прадзед і гэтак далей. Яму гэта важна, яму нават такія нібыта простая сям'я, яму нават гэта вельмі важна ведаць. Чалавеку важна ведаць, але калі мы кажам пра зацікавіць, умоўна кажучы, то можна разважаць на такім чынам, што адмыслова улады, і мы зараз нават кажам, можа быць, не толькі і не столькі пра савецкую ўладу, пра бальшавікоў і потым пазней, а і да гэтага улады царскага рэжыма яны адмыслова даводзілі беларусам, што яны сялянская нацыя. Нічога цікавага. Больш таго, яны даводзілі, што і гісторыя не цікавая. Нічога не было, ўсё ў Маскве вырашалася. Да чаго, уласна кажучы, мы сёння і рушым, калі паўстаюць такія
подручнікі по гісторыі супольная з Расіяй, да, дзе гісторыя Беларусі она такая перыферыйная, яе нібыта не было, як, напрыклад, калі мяне навучалі ў школе, ну а што ў нас адбывалася? Нічога. Ну вайна, ну і што яшчэ? А вот, дарэчы, калі паглядзець по там сваім радаводзе, ну умоўнага там беларуса калі ўзяць, то бок умоўна кажучы, мы ўсе ж вучыліся па гэтых падручніках і зараз прынцыпе яны такія, што тут нічога не адбывалася. Ну там было нейкае там паўстанне Касцюшкі, паўстанне Каліноўскага, ну і ўсё. Ну можа быць астрожскага князя яшчэ хто-небудзь узгадае, як падворшае маскалям натаўклі. А больш здавалася б, ну і нічога, і що это за нацыя, у якой ну фактычна раз-два па пальцах, а больш няма чым ганарыцца. Але калі палезці ў радавод, то можна нешта. Па-першае, калі палезці ў радавод, ты пачынаеш цікавіцца мясцовай гісторыяй. А там магло адбывацца шмат цікавых рэчаў. Ну не ведаю, там твой прадзед ці прапрадзед набыў зямлю. У каго ён яе набыў, дзе ён яе набыў, хто там жыў, як гэта выглядала. Ці бывае так, што служыў у пана, што за пан, да, якія былі стасункі, ці ёсць нейкія ўспаміны пра гэта. Ну і такім чынам проста чалавек больш даведваецца пра лакальную гісторыю, пра мікрагісторыю на ўзроўні сям'і. Ну а пазней пачынае цікавіцца, а што было у больш шырокім кантэксце. А ў шырокім кантэксце было шмат чаго. Першае сусветнае, бежанства, пра якое не казалі, там 30-е гады таксама Беларусь, вось я чытаў дакументы з нацыянальнага архіва, закрануў галадамор, які быў ва ўкраіне. Па-перша, украінцаў шмат уцякала. Рэпрэсіі, дэпартацыі, вайна, зноў дэпартацыі. Нават вось не так давно выйшла кніжка гісторыка Александра Гужалоўскага пра 50-60-е гады, дзе ён вельмі цікава проста на гістарычных фактах распавядае, якім чынам Беларусь станавілася той індустрыяльнай краінай, якой яна, вось якую мы ведаем ужо такі познія савецкія ці постсавецкія часы. І гэта таксама цікава, таму што не было нічога, а гэта адкульсьці ўзялося. Узгадалі мы вось гэты міф, не міф, ну, дзесьці часткова міф пра тое, што сялянская нацыя. Ўсё ж такі, наколькі, ну, па-першае, а наколькі нацыя? Пасля 20-го года я лічу, што нацыя, таму што мы адчулі такую еднасць. І калі, напрыклад, калі я жыў у Петербурзе і было, у мяне асабістая была патрэба там збіраць беларусаў, ну і так людзі не надта пра гэта хацелі распавядаць, таму што інтэграваліся ў расійскае грамадства, калі туды прыязджалі, а ў Польшу ў польскае, то пасля 20-го года асабіста я чуў гонар, што мы беларусы, ёсць чым ганарыцца, бачыце, колькі нас, мы тут ну выходзім і заяўляем пра свае правы, пра тое, што мы штосьці іншае, мы не расейцы, напрыклад, да, і гэта для мяне асабіста было вельмі важна. А па-другое, калі казаць сялянская, чаму сялянская, што гарадоў не было? Адзінае, што гарады гэта было хутчэй габрэйская культура, і гэта таксама частка нашай гісторыі. А дзе яна падзелася? Да? Што адбылося наогул з гэтымі з гарадской культурай, куды падзеліся гэтыя людзі? Натуральна, што быў халакост, ну але не толькі халакост, да? Шмат хто з'ехаў з краіны. Пасля 20-го года 21-го стагоддзя. А да гэтага часу чым займаліся беларускай? Слухайце, ну, па-першае... Все даўно ўжо сфармавалі, некаторыя нават расфармоўваць свае нацыі пачалі. А мы ўсё нешта недзе там вот сядзелі, часалі патыліцу і думалі, а трэба нам гэтая нацыя, утваральныя працэсы ці не трэба, ці як вот? Ну, на жаль, вось так склалася гістарычна, што беларуская нацыя не паўстала ў 19 стагоддзі, калі ці на пачатку 20-го стагоддзя, калі вось усе нацыі праходзілі гэты працэс, а мы адбыліся ў пачатку 21-го стагоддзя, да? Але адбыліся. Мы адчуваем сёння, што мы беларусы, да, у нас ёсць зямля, дзе мы нарадзіліся, ёсць нейкая гісторыя, якую мы амаль не ведаем. Ну, але калі паглядзець, ну, пачаць цікавіцца гісторыяй, то шмат чаго адбывалася. Напрыклад,
Ну вось зараз будуць угодкі слуцкага збройнага чыну, да, то бок, а калі паглядзець, углядацца ў тую гісторыю, якая была нават у 20-е гады, то можна даведацца, што быў не толькі слуцкі збройны чын, але было шэраг паўстанняў антысавецкіх, што беларусы, мясцовыя жыхары у розных рэгіёнах, яны паўставалі супраць савецкай улады. А хто нам пра гэта распавядае? Ну, амаль ніхто. А чаму? Таму што сённяшняя ўлада, яна спадкаемца той савецкай улады, якая імкнецца паказаць, што мы частка расійскай імперыі. Ну, але... Слухайте, ну вот мы кажам про тое, што пераважная большасць наших суседзяў 18, 19, ну на крайнім крайняк там 20 стагоддзя, пачатак прычым 20 стагоддзя завершылі свае нацыябудаўнічыя, нацыяфармуючыя працэсы. А мы вось толькі на пачатку 21 стагоддзя. А можа нам гэта і не трэба было? Вось такая вот, ну как бы не то, что нация, вот ну такая супольнасць, вот такие тутэйшие, якія вот и не хотели быть нейкай там нацыяй. А украінцы, а казахи, яны калі паўсталі як нацыя? Ну вось мне падаецца, што украінцы яны сфармавалі... Это вам так падаецца, а украінцы прыйдуць, чуб за вот так вот за шаблю як достану, скажут, да мы ўжо колькі там 3000 годдзі уже як тут нацыя. А казахи? Ну, за казахаў адказваць не буду. Ну вось, таму мне падаецца, што гэты працэс, ён працягваецца, і гэта вельмі добра, таму што людзі усведамляюць сябе часткай свайго, ну вось, тых родаў, якія былі перад імі. Людзей, якія штосьці стваралі, кімсьці былі, але кім яны былі, пра гэта трэба даведавацца. Ўсё ж такі пра гэтыя нацыябудаўнічыя працэсы, як вам падаецца, вот гэтае запавольванне, наколькі сапраўды гэта перашкоды былі вонкавыя? Можа быць, сапраўды беларусы шукалі нейкі свой шлях, бачылі неяк па-свойму сябе, ці гэта сапраўды тое, што так склалася гістарычна, як мы любім казаць, пастаянна праз наш край бегалі то з захада на ўсход, то з усхода на захад, і как бы беларусам не было магчымасці нармальна саспець. Былі пэўныя аб'ектыўныя абставіны. Ну, па-першае, у нас быў відавочны гэты падзел рэлігійны, да, сялянская частка была больш праваслаўнай, шляхта пераважна там каталіцкая, хаця таксама была, і шляхта знаходзілася пад уплывам польскай культуры, а адпаведна праваслаўнай пад уплывам расійскай. Ну, але зноў жа яшчэ былі такія пытанні. Вось мне заўсёды цікавіла пытанне, а як так сталася, што літоўцы адбыліся як нацыя, а беларусы не? А у літоўцаў ёсць мова, якая адрознівала, была маркерам, якая адрознівала ад расейцаў. І гэта вельмі згуляла вялікую ролю. Да? Больш таго, у літоўцаў была такая ўласная адукацыя, было запатрабаванне на нацыянальную літоўскую літаратуру. А Беларусі замінала вось кірыліца, замінала блізкасць і рэформы пазнейшыя беларускай мовы, якія набліжалі беларускую мову да расейскай. І гэта проста падавалася як дыялект, як спрошчаная мова, як скаверканая мова расейская. Да, і нават у маёй сям'і пра гэта вось мая маці так, напрыклад, казала. Яна ганарылася, што яна калісьці выпісвала часопіс «Руская рэч». І яна хадзіла ў расейскамоўную школу, а бацька, напрыклад, вучыўся беларускамоўнай школе. Таму, калі вось нават з украінцамі, да, вось адкуль гэтыя карані вось украінскасці, частка Украіны знаходзілася на тэрыторыі Аўстра-Венгрыі, да, і там былі моцныя нацыянальныя цэнтры, якія фармавалі гэтую нацыянальную ідэю, з якой мы вось, там мы можам
бачыць, як гэта адбывалася, да? У беларусаў зноў жа гэтага не было такой імперыі, дзе можна было свабодна займацца нацыянальнай адукацыяй, да? І мы памятаем, што і нашу зямлю перайменоўвалі, да, забаранялі там выкарыстоўваць слова Беларусь і не казалі пра Вялікае княства Літоўскае, а пераважна гэта быў паўночна-заходні край, да? Край Чагор, ну, натуральна расійскай імперыі. Таму сапраўды былі аб'ектыўныя такія абставіны, якія заміналі фармавацца нацыі. Да? Больш таго, вось спробы стварэння Беларускай Народнай Рэспублікі гэта было такім штуршком, які сапраўды пазней прывёў да таго, што савецкая ўлада зразумела з гэтым штосьці трэба рабіць, і быў такі росквіт у 20-е гады, які, на жаль, скончыўся вельмі трагічна рэпрэсіямі, знішчэннем абвінавачвання ў нацдэмаўшчыне, знішчэннем вось колеру нацыянальнай культуры не толькі беларускай, але і габрэйскай, напрыклад. Давайте, калі ўжо ўзгадалі гэтыя часы, як вам падаецца, я чуў такое меркаванне ад Олега Латышонка пра тое, што вельмі заўчасныя былі пэўныя падзеі. І 20-й год быў заўчасны, і паўстанне Каліноўскага было заўчаснае. І калі ён казаў, не будзем там толькі гэты браць, а калі Польшчу ўзяць, то і салідарнасць паўстання было заўчаснае, калі яно толькі пачалося. Ну і калі казаць пра тое ж самага Кастуся Каліноўскага паўстання, сапраўды уздымацца супраць расійскай імперыі тут, дзе не было сфармаванай нацыі, дзе не было вялікага нацыянальнага руху, дзе сяляне здавалі вось гэтых дробную шляхту, якая вырашыла там нешта там паўстаць супраць іх за нейкія там зямлю, там абяцанні ці яшчэ што-небудзь. І было відавочна заўчасна, бо што атрымалі па выніку? Траціна палягла, траціна трапіла ў Сібір, траціна сказала: ой, не, якая Беларусь, мы палякі, мы ўсё тут забылі. А так бы не паўставалі, спакойна працягвалі адукаваць, беларусізаваць вось гэтае сялянства і паступова захавалі бы сябе, захавалі бы ўвесь рэсурс і, можа быць, нешта паступова б здалі. Як гэта там казалі пад часы яшчэ ў 19-м годзе. Мяккую беларусізацыю праводзілі, лібералізацыю і ўсё астатняе. Не падаецца, што шмат заўчаснага было, ці не? Мне падаецца, што нічога заўчаснага няма, адбываецца тады, калі гэта саспела. Да? 20-й год відавочна ён саспеў. Ну і што атрымалі? Большая частка сядзіць у турме, яшчэ одна частка з'ехала ў вымушаную эміграцыю, іншыя, як там Лукашенко любіць сказаць, што загнаныя пад плінтусы, вымушаныя маўчаць. Гэта аб'ектыўныя працэсы, нават калі вось узгадаць першую агульнарасійскую рэвалюцыю 1905 года, яна таксама саспела, але памятаем, што былі пэўныя саступкі, але і была рэакцыя. Рэакцыя даволі жорсткая, шмат хто таксама паехаў на катаргу, шмат хто апынуўся за кратамі, але што? Гэта быў аб'ектыўны працэс, таму што грамадства саспела, былі іншыя патрабаванні, і нават у 20-м годзе мы бачылі, што ўлада не адпавядае тым запытам грамадства, якія саспелі. Памятаем, да, быў ковід, а што ўлада як сябе павяла? Нема ковіду, да? А людзі тым часам хавалі сваіх блізкіх і бачылі, што ўлада хлусіць. А трэба было нейкім чынам, па-першае, ратаваць гэтых блізкіх, па-другое, ратаваць тых, хто іх ратуе, лекараў. Да? І вось паўстала такая нізавая салідарнасць. І гэты працэс, сапраўды, улады яго запусцілі. А потым ужо пачаўся 20-й год, на які мала хто разлічваў. Прынамсі, я бачу, якія абмеркаванні адбываліся там у тым жа офісе беларускага Хельсінскага камітэта, дзе супрацоўнічаў тады. Ніхто не глядзеў, все разлічвалі, што будзе 15-й год. Ціха, мірна, намалююць тыя лічбы, якія ёсць, але пайшло ўсё інакш. І што значыць заўчасна?
спыніць тую хвалю грамадскую, якая была, вось можна было, і ўлада гэта зрабіла, яна зрабіла гэта тэрорам і рэпрэсіямі. Але пагадзіцеся, што ў гэтым уздыме нічога ад нацыянальна-вызвольнага руху не было. Пагаджуся толькі часткова, таму што калі мы паглядзім, якія сімвалы паўсталі, таму што мы памятаем, што ў пачатку выносілі і зялёна-чырвоныя сцягі, і бела-чырвоныя, але ў рэшце рэшт пратэсты мелі бела-чырвона-белае фарбаванне. Ага. А вы хацелі, каб яны працягвалі хадзіць і ў другой руцэ трымаючы чырвона-зялёны сцяг, пад якім іх білі ў аўтазаках? Спачатку так это не выглядала, да? Спачатку гэта выглядала... правильно, бо спачатку не білі. А потым просто стала зразумела, якія сімвалы што за сабой нясуць. Зялёна-чырвоны менавіта гэта працяг савецкай традыцыі. Вось сёння мы бачым нават сталінскай традыцыі з тэрорам, з турмамі, з пераследам палітвязняў, да? І ў гэтай традыцыі, калі мы просто глядзім крышку там 100 год таму, мы бачым, што ўсё нацыянальнае знішчаецца. Таму, які чырвона-зялёны сцяг? Гэта зразумела. Ведаеце, я неяк выпадкова патрапіў на лекцыю нашага слыннага гісторыка Смалярчука. Лекцыя называлася вельмі арыгінальна «Беларуская нацыянальная ідэя», дзе ён расказваў пра тое, што мы лічым, кажа Смалярчук, што такім раданачальнікам усяго нацыянальнай ідэі, першым фармуліроўшчыкам быў Кастусь Каліноўскі. Але, кажа, сітуацыя это была ў тым, што калі шляхта вырашыла, што прыйшоў час неяк змагацца за сябе, за сваё, і ім трэба было войска, а дзе войска? Гэта народ. І яны пайшлі ў людзі, а каб камунікаваць з людзьмі, простымі, шараговымі, якія жылі на гэтых тэрыторыях і гаварылі, на той момант, па-беларуску умоўна скажам, то яны, польскамоўныя, вымушаныя былі вучыць мову гэтых простых людзей. І яны вывучылі беларускую мову, яны з гэтай мовай пачалі... Карацей кажучы, сэнс у тым, кажа Смалярчук, што это не Кастусь Каліноўскі сфармуляваў беларускую і сфармаваў беларускую нацыянальную ідэю. Гэта беларуская нацыянальная ідэя, якая жыла сярод гэтага простага народа, сфармавала Кастуся Каліноўскага. Калі браць 20-й год, 21-го стагоддзя, тут як працэсы працавалі? І ці спрацавалі яны? Хто каго фармуляваў? Калі вяртацца ў тое ж 19 стагоддзе, і, можа, у 20-е, да, то мы ж ведаем, што, па-першае, розныя людзі жылі побач, да, і тая шляхта, яна мусіла нейкім чынам камунікаваць з сялянамі, да, на якой мове? Звычайна на сялянскай, да, то бок побач яшчэ жылі габрэі, да, і з імі таксама была камунікацыя. Гэта, па-першае, гэта сведчыць пра тое, што не размаўляла шляхта выключна па-польску, да, яна магла размаўляць і па-беларуску. У меня, напрыклад, я калі пытаўся сястру сваёй бабулі дакладней, яна казала, мы палякі. Я кажу, на якой мове дома размаўлялі? Таму што я ведаю, старэйшая сястра навучалася ў польскай школе. І на якой? На простой, па-простому дома размаўлялі. То бок па-беларуску, да, то, але на жаль, мне падаецца, што вось тая палітыка ўладаў, што беларуская мова і беларускія традыцыі гэта калгасная мова, да, яна вельмі доўга ўплывала на ўсё беларускае грамадства, і яна спрыяла русіфікацыі, і прычым добраахвотнай русіфікацыі, таму што калі ты размаўляеш калгаснай мовай у горадзе, да, то якія ў цябе перспектывы росту кар'ернага? Ніякіх.
То бок табе трэба засвойваць расійскую мову. Ну і вось такім чынам пакрысе ўсё нацыянальна выціскалася, ну то бок аб'ектыўна выціскалася, да? І нават той жа Гужалоўскі ў сваёй кніжцы адзначаў, што попыт на беларускую мову ў беларускім грамадстве вельмі моцна зніжаецца. Гэта і мне падаецца і Быкаў у сваём дарога дадому в творы пісаў, што трэба, пісьменнікі заўсёды ставілі пытанне, трэба захаваць беларускую мову, нейкім чынам яе прамаваць. Але мне падаецца зараз мова у пэўнай ступені гэта і такая форма грамадскага супраціву. То бок гэта такая маніфестацыя таго, што нам вельмі залежыць на тое, каб у нас была свая незалежная дзяржава, свая гісторыя, якую мы там вывучаем самастойна, абмяркуем з суседзямі, каб у нас была магчымасць таксама у грамадскіх месцах не толькі на кухнях размаўляць па-беларуску, не баючыся, што да нас падыдзе чалавек у пагонах і мы апынемся у, не ведаю, на Крэсціна ці дзе яшчэ. Вот вы узгадали бабулю сваіх продкаў. Калі ўзяць не вот бабулю конкретно, ну вы ж ужо там капалі далей таксама свой радавод, вашыя продкі там прадзеды, там прапрадзеды, умоўна кажучы, яны на якой мове размаўлялі? А гэта добрае пытанне, таму што зноў жа гэта звязана з той палітыкай, якую праводзілі ўлады. Таму што мая сям'я з боку маці вельмі моцна патрапіла пад каток рэпрэсій сталінскіх, і вось агулам у маім марціралогу 30 чалавек рэпрэсаваных у розны спосаб, і з іх 12 расстраляных. Расстраляных менавіта як польскія шпіёны, таму што браты былі ў Польшчы. І калі я вось да там цёці прыязджаў і праглядаў архівы і ўжо па гэтых архівах знайшоў сваяку ў Польшчы, у якіх ніколі не было сумневу, што яны палякі, і нават лісты ў цёці знайшоў на польскай мове, я кажу, а хто па-польску размаўляў? Ну хто чытаў? Бабуля. А яна хто была па нацыянальнасці? Ну беларуска. Добра, адкуль я на польскую ведала? Такая она разгубленая. А я не ведаю. То бок пытанне нацыянальнасці яно было вельмі моцна схаванае, і нават у адной сям'і вось у дакументах рэпрэсаваных хтосьці быў запісан беларусам, хтосьці быў запісан палякам, хтосьці быў запісан рускім. Гэта вось адзін корань, яны там родныя, дваюродныя, гэта как у сям'і Івановскіх, да? Гэта просто пытанне самавызначэння ты хто па нацыянальнасці. Таму што нацыянальнасць у крыві не запісана. Гэта, дарэчы, вось вельмі цікавы такі момант. Павел Серашковіч гэта назваў такой абраная ідэнтычнасць. Вот калі вот які браты Івановскія, калі палякі нараджаюцца палякамі, там, я не ведаю, немцы немцамі, а беларусы нараджаюцца, і праз пэўны час, калі там надыходзіць час, яны вырашаюць, кім жа ж ім быць. І хтосьці запісваецца і становіцца там палякам, хтосьці рускім, хтосьці літоўцам, а хтосьці па астатачным прынцыпу беларусам. Это нормальны стан, вот калі вот такая вот, як кажа Серашковіч, абраная ідэнтычнасць у народа? Мне падаецца, што гэта нармальны стан, таму што, напрыклад, ведаючы, у меня знаёмая была, яна там кпіла з мяне, што які ты беларус. Я кажу, а ты хто? Яна, а я руская. Давай разбірацца. Да? Там маці габрэі, палякі, украінцы, беларусы, па бацьку карэлафіны, ну да, там дзед быў з Тамбовскай губерніі, але гэта мардва. Я кажу, у якім месцы ты руская? Ну, окей, ты руская, ну, але пакажы месцы, у якім месцы ты менавіта, дзе гэта, чым ты можаш пацвердзіць, што ты руская. Таму сапраўды гэта абраная ідэнтычнасць, вызначаная ідэнтычнасць. Я калісьці зайздросціў габрэям і палякам, таму што ў іх была дыаспара, што яны вось адзін аднаго падтрымліваюць. А да беларусаў, ну, такое стаўленне было, бо так, ну,
не надта мы адзін аднога шануем і не надта адзін аднога падтрымліваем, але вось апошнім часам ёсць спадзеў, што гэта будзе мяняцца. Прынамсі бачым, што і дыаспара паўстае і трымаемся адзін аднога, таму што інакш цяжка будзе. Вось, дарэчы, пра нацыянальнасць там ці ідэнтычнасць, усё ж таки, калі казаць пра продкаў, вот ваши асабіста продкі, наколькі вось беларуска для іх гэта было нармальна і прымальна. Ведаеце, я неяк падчас прэзентацыі у Чэхіі да мяне падышлі пару чалавек і сказалі: мы мусім адмовіцца ад гэтай саманазвы там ці прынесенай нам назвы беларусы, бо гэта чорная метка, якая не дае нам дасягнуць светлай нацыянальнай будучыні. Мы літвіны. Так вось, наколькі ўсё ж такі мы беларусы, літвіны, ці хто мы? Ці тутэйшыя, ці вот як? Мне падаецца, што сёння варта выкарыстоўваць тую назву, якая ёсць у краіны, таму што Беларусь гэта такі, гэта мы грамадзяне Беларусі, да, таму у гэтай ступені мы ты, хто мае паспарт беларускі, хто яшчэ яго мае, да, можа называць сябе беларусам, але ўжо там пачынаюцца нюансы, да, можа быць габрэй, можа быць паляк, можа быць украінец, да, тут ужо скажем так шматузроўневая такая сістэма, калі той же самы ліцвін, ён же быў і грамадзянінам Рэчы Паспалітай, таму у розных абставінах ён мог выкарыстоўваць розную ідэнтычнасць, чаму мы не можам. Давайте тады коротко па некаторых міфах яшчэ пройдземся, просто цікава ваше меркаванне. Все-таки Великае княства Літоўскае, яно чыё? Яно в сэнсе літоўскае ці беларускае? Как бы да, кажуць, так сказано ж літоўская, значыцца вот Літоў. Гэта супольная дзяржава, якая раней знаходзілася на тэрыторыях Літвы, Беларусі, Украіны, в залежнасці ад перыяда. Беларусы якое дачыненне маюць? Такое адчуванне, што беларусы ўвогуле как бы вы літоўцы кажаце, што гэта там ваша было, то хай будзе і ваша. І пагоня ваша, наце вам і пагоню, хай ўжо будзе ваша. А палякі, вы кажаце, што вот тое ваша, забірайце, нам што мы тут? Не, гэта наша супольная гісторыя наших продкаў, і таму чаму мы мусім адмаўляцца? Гэта наша супольная. Пытанне там нюансаў, да, але нюансы могуць высвятляцца гісторыкамі у навуковых дыспутах, да, а не так вось як мы зараз бачым вось з гэтай тэмай ліцвінізму, тэма, якая выкарыстоўваецца у палітычных мэтах у Літве, да, і гэта грае на руку спецслужбам Расіі і Беларусі, да, але грае супраць беларусаў, таму што відавочна не на карысць нам гэта ідзе. Яшчэ адно момант, вы тут тым больш што ўзгадалі некалькі разоў габрэяў, якія жылі на тэрыторыі Беларусі, такі прыгожая такая карцінка, якую мы там кажам, як доказ таго, наколькі мы талерантная нацыя. Вот памятаеце старадаўнія гарады, там мястэчкі, плошча цэнтральная, з аднаго боку касцёл, з другого боку царква праваслаўная, з трэцяга сінагога, а з чацвёртага яшчэ і мечеть. Наколькі гэта праўда? Наколькі талерантныя беларусы? Слухайце, наколькі талерантная гэта показала гісторыя з пакістанцамі, да, што не хацелі б мы чужынцаў прымаць на сваёй зямле, але сапраўды цягам вякоў склалася так, што на нашай зямлі жылі прадстаўнікі розных нацыянальнасцяў, розных веравызнанняў. І, напрыклад, я калісьці цікавіўся гісторыю Менску было 19 сінагог. Была мечеть, да, былі касцёлы і цэрквы, так неяк суіснавалі, да, але сапраўды былі і габрэйскія пагромы, да, і мы ведаем, што вось атрады Булак-Булаховіча, яны славіліся тым менавіта, што здзяйснялі такія пагромы, калі вось ішлі там на поўдні Беларусі. Але так склалася векамі, што жылі мы поруч адзін з адным і неяк ужываліся.
Таму мне падаецца, што ў гэтым кантэксце у гістарычным, да, мы досыць талерантныя, але калі нам хочуць прывесці людзей з зусім іншай культуры, зусім іншым культурніцкім кодам, ну сапраўды мы бачым, што ў гэтым можа быць праблема. Нават палякі, вось мы бачым, што сюды сірыйцаў не прывозяць, да, людзі з зусім іншай культуры, а украінцы ў іх выклікаюць незадавальненне. Хаця гэта досыць блізкія культуры, досыць блізкія нацыі. Давайте звернемся яшчэ да аднога моманта такого балючага да вас як да даследчыка сталінскіх рэпрэсій. Калі мы пісалі ў 19 годзе нацыянальную ідэю са Змітром Дашкевічам, і потым ён не адзін раз таксама гэтую тэзу і звычайных эфірах і ў 20 годзе пакуль яшчэ мог прыходзіць да нас на эфір, выказваў. Ён казаў: таму што мы не зрабілі працу над памылкамі, звязаную са сталінскімі рэпрэсіямі, з курапатамі, з усім вот гэтым, не перапрацавалі гэта ў сабе, не правялі дэкамунізацыю, дэбальшевікізацыю, ўсё астатняе, таму мы і маем сёння тое, што маем. Маецца на ўвазе Лукашэнку, гэты рэжым, гэтыя рэпрэсіі і ўсё астатняе. Наколькі ён правы, неправы, і што не так было зроблена, дакладней, як на беларускай нацыі адбіліся сталінскія рэпрэсіі? Давайте спачатку, што не было зроблена. Сапраўды я цалкам згодзен са Змітром Дашкевічам. У Беларусі не была праведзена нават тая частка працы, якую намецілі ў пачатку 90-х. Ну, напрыклад, архівы КДБ ніколі амаль не былі адчынены, толькі невялічкі прамежак часу, і даследчыкі там, што смаглі, то выцягнулі. Па-другое, пракуратура, КДБ, міліцыя меліся дапамагаць знаходзіць месцы, дзе адбываліся масавыя расстрэлы. Мы колькі такіх месцаў яны назвалі? Ось у 17 годзе падчас круглага стола пра курапаты Сергіенка, прадстаўнік КДБ, тады сказаў 10-11 месцаў, ён назваў гарады, але гэта не месцы, гэта гарады. А вакол кожнага з гарадоў па 2-3 месцы. Колькі з месцаў улада афіцыйна прызнала? Ну, можа, пра курапаты мы можам сказаць так умоўна. Прызнала, не прызнала, ну, прынамсі, там ёсць нейкая ахоўная зона, да. Ёсць яшчэ, можа, 1-2 такіх месца, ну, але праца не была зроблена, да. Мы бачым сёння, што ідуць эксгумацыі па месцах, якія раней лічыліся месцамі забойстваў менавіта ахвяр камуністычных рэпрэсій, і пракуратура нам сцвярджае, што гэтыя злачынствы здзяйснялі нацысты. Мы гэта не можам ні верыфікаваць, ні паспрачацца, да, таму што улады выкарыстоўваюць гісторыю як інструмент барацьбы з іншадумствам. Дэкамунізацыя сапраўды ніколі не была праведзена, да. Мы бачым, што куды не прыедзеш, усюль вуліца Леніна, Энгельса, Савецкая і гэтак далей. А сапраўдныя гістарычныя назвы, ну, шмат дзе страчаны, но і проста гэта сімвал Савецкага Саюза, ён нікуды не знік. А другое пытанне? А другое пытанне, ўсё ж таки, як сталінскія рэпрэсіі адбіліся на беларусах як на нацыі? У пэўнай ступені адбіліся, ну, але мне падаецца, што ў большай ступені адбілася ўсё ж такі другая сусветная вайна. І яна таксама звязаная і з рэпрэсіямі, таму што людзі, якія траплялі на працы ў Нямецчыну, шмат хто пазней з іх трапіў пад каток рэпрэсій. Былі фільтрацыі, хтосьці ехаў з аднаго лагера з нямецкага ў савецкі. Больш таго, людзі, якія там заставаліся на акупаваных тэрыторыях і меліся нейкім чынам зарабляць на хлеб надзённы і працаваць ва ўстановах, у тым ліку створаных немцамі, яны таксама траплялі потым у рэпрэсіі. Ну і мы ведаем, што ну, зноў жа Беларусь была падзелена на 2 часткі, і
тыя хто скажем так тых каго не закранули рэпрэсіі 20-30-х якія знаходзіліся на крэсах сходніх там яны менш сутыкнуліся з гэтымі рэпрэсіямі і там крышачку іншы быў такі уклад жыцця. Нават мой бацька яшчэ ў 80-х 90-х казаў, што заходняя Беларусь адрозніваецца і ў плане гаспадаркі і ў плане гаспадарлівасці і то як яны у некаторых месцах нават калгасаў вельмі доўга не было. І гэта ўплывала на тое, як людзі ўспрымалі сябе ў якасці гаспадароў. Да? То бок яны дбалі пра зямлю, яны дбалі пра жывёлу, якая ў іх была. Не тое, што ў калгасе, як сёння мы бачым, што там 300-400 свінняў падохла. Звычайная практыка калгасаў. Да? Хто адказны? Вось адказных трэба пасадзіць. Але мне падаецца не толькі рэпрэсіі, але вось знаходжанне у савецкай сістэме на 20 год болей вельмі моцна ўплывала на людзей і вельмі вялікая розніца была паміж тымі, хто ўсё ж такі жыў у заходняй Беларусі. Хаця там таксама людзі знаходзіліся пад прапагандай савецкай, хтосьці ўцякаў у Савецкі Саюз, потым трапляў пад рэпрэсіі, хтосьці шукаў магчымасці зарабляць, таму што не было працы на крэсах сходніх, і гэта таксама міф, што вось нам распавядае, што дзверы калбасой падвязвалі. Была вялікая праблема і з працай, людзі меліся выязджаць хто ў Латвію, хто у Лацінскую Амерыку, хто Злучаныя Штаты. Але вось ва ўсходняй Беларусі такой практыкі не было. Таму я б хутчэй казаў пра тое, як савецкі лад жыцця паўплываў на беларускае грамадства. Вось наколькі савецкі лад жыцця увогуле ён паўплываў на вынішчэнне беларускасці, беларускай свядомасці, самасвядомасці, ідэнтычнасці, можа быць, з беларусаў? Мне падаецца вельмі моцна паўплываў, таму што першапачаткова мы памятаем, што быў росквіт, да, і Беларусь, саветы стварылі Беларусь, хаця першапачаткова вельмі такіх абмежаваных межах, потым дадавалі яшчэ узбуйненне адно, другое. Быў росквіт культурніцкі, не толькі беларускай, але габрэйскай культуры, да, таму што мы ўжо казалі, што гэта была шматнацыянальная краіна. Але гэта потым было згорнута. Больш таго, былі рэформы беларускай мовы 30-х гадоў, 50-х гадоў, гэтыя рэформы набліжалі беларускую мову, да стваралі з яе проста не асобную мову, а дыялект. І гэтай мовы ўжо было не вельмі так выгодна карыстацца, таму зноў жа паўтараюся, што расійская мова яна дамінавала ў гарадах, і гарады гэта быў такі млын, які перапрацоўваў беларускую культуру, якая пераважна ішла там з вёскі, перапрацоўваў і рабіў яе такой больш саветызаванай. І ў гэтым сэнсе, да, савецкая ўлада вельмі моцна уплывала спачатку станоўча, потым негатыўна на развіццё беларускай культуры і беларускай нацыі. І мы ведаем, што мы самі там шмат хто лічыў, што беларусы гэта больш такі саветызаваны народ, і мы бачым, як нават у пачатку 90-х якія рашэнні былі прыняты, да, той жа якім чынам прыйшоў Лукашенко, што сталася са спробамі беларусізацыі, якая была згорнутая. Я нават чуў такое меркаванне, што больш для такога вялізны удар па нацыі, нацыянальнай самасвядомасці было нанесена тым, што маёмасці, зямлю адабралі у беларусаў, у сялян. Тое, што зямлю у сялян адабралі, гэта вельмі моцна пазбавіла людзей пачуцця адказнасці. Калісьці вось у нулявых годах прыязджалі малдаване і пыталіся, ці захавалася у беларусаў
памяць про тое, што яны валодалі зямлёй. Я кажу, ну, ўсё заходняй Беларусі так, а ва ўсходняй ўжо некалькі пакаленняў. Я кажу, чаму пытаецеся? Яны кажуць, ну, гэта іншае стаўленне наогул да ўсяго, да, это іншы светапогляд. Калі гэта маё, я ўжо пачынаю гэта аберагаць, я пачынаю за гэтым сачыць, пра гэта дбаць і ўжо пачынаю глядзець, якая палітыка вакол гэтага здзяйсняецца. А на жаль, вось ва ўсходняй Беларусі некалькі пакаленняў гэтай традыцыі было пазбаўлена менавіта праз калектывізацыю, праз загоны ў калгасы. Ну так, але давайте троху набліжаючыся да завяршэння нашай праграмы такой агульнай. Усё ж такі, калі зараз мы кажам пра тое, што ну свет змяняецца, можа быць ужо не такія важныя для працэсаў нацыя фармавання, нацыя нацыянальна-дзяржаўнага будаўніцтва, калі там у 18 стагоддзі, што мы кажам, гэта асноўная там вось свая тэрыторыя, свая мяжа, свая мова, свая там гісторыя, культура, ну вот все вот гэта, то цяпер іншыя часы. Зараз у нас глобалізацыя, зараз у нас там трансатлантычныя карпорацыі, як там у фільме там касмічныя караблі бараздзят прасторы небеснага акіяна, там ужо на Марс збіраюцца высаджвацца. І тут беларусы нарэшце дайшлі да моманта завяршэння нацыянальнага некага там будаўніцтва і кажуць пра адраджэнне і такія, ну вы там лётаеце, а мы тут вот будзем займацца усталяваннем нацыянальных сваіх каштоўнасцяў. І такія камяні, такія як плотава, культура, мова, гісторыя, спадчына, радавод. Хоп, і такія тут за гэтым плотам. Ну вы там ляціце, а мы тут вот будзем сядзець, зато у нас цяпер усё па-беларуску. Можа, не той час для гэтага? Ну, па-першае, я б адзначыў, што беларуская нацыя зараз гэта не вясковая нацыя, а менавіта гарадская, з іншай культурай, з іншымі традыцыямі і тое, што беларусы бачна, што мы вельмі добра інтэграваныя ў сусветныя працэсы. Да? Мы бачым, што шмат беларусаў, якімі мы можам ганарыцца, яны ў розных галінах даволі паспяховыя. І пра гэта трэба распавядаць, і ёсць чым сапраўды куды імкнуцца. Ну, то бок не перашкаджаюць вось гэтыя цагліны з нацыянальных каштоўнасці, але яны могуць дадаваць да таго, што ёсць, да таго, што ўжо існуе, сапраўды існуе. Адзін мой украінскі сябра сказаў мне, што ніхто не зрабіў столькі для завяршэння фармавання украінцаў як нацыі, як Путін і вайна. І ёсць такое меркаванне, што беларусы не ўсвядомяць важнасці, каштоўнасць нацыя будаўнічых працэсаў, нацыі, сябе, сваёй супольнасці без крыві. Наколькі гэта сапраўды, на ваш погляд, так, і наколькі беларусы гатовыя дзеля такіх вось нейкіх там нацыянальных каштоўнасцях праліваць сваю кроў? Ну, мы бачым, што шэраг беларусаў ўсё ж такі ваююць за незалежнасць Беларусі, да? Хаця ёсць і такія, якія ваююць на баку Расіі. Ну, але гэта было б вельмі трагічна, таму што крыві і так у нашай гісторыі было шмат. Больш таго, мы бачым, што ідзе дэпапуляцыя беларусаў, хаця б у межах сучаснай краіны. Таму праліванне крыві, мне падаецца, гэта было б самы кепскі сцэнарый, які толькі мог бы быць. І вельмі не хацелася. Але сапраўды, вось, ну, да, я разумею, што украінцы усвядомілі сябе украінцамі, калі да іх прыйшла бяда у выглядзе расійскай агрэсіі. Не хацелася б, каб у нас так это адбывалася. Ну, таму што такое адчуванне, што вельмі шмат, пераважная большасць, не большасць, ну як тут не будем казаць, але вельмі шмат беларусаў сапраўды вось не ўсведамляюць сябе як нацыя. І такое вот адчуваць, да, ну где-то там записано, што ты беларус, і скажа, можа, што беларус, але такое там мы тут вот старшы брат, вон там, мы тут вот адзін народ, там яшчэ вот это вот каша ў галаве. А як змяніць это? Складанае пытанне.
Я просто магу згадаць зноў жа свой піцерскі досвед, калі наш там клуб беларусаў прыходзілі беларусы, пыталіся, дзе можна навучыцца беларускай мове. Пытанне, а навошта? А мы не хотим быць рускімі. А іншых прыкметаў, што мы не рускія, ніякіх няма. Пашпарт не пытаюць, а з твару мы такія ж самыя, мова тая ж самая, а мы хотим быць все ж таки беларусамі. І вось пакуль дай Бог, каб у нас не было такога, як ва Ўкраіне, але мы бачым, што сёння проста працягваецца, гэта ўжо 6-й год ідзе тэрор, пераслед і за погляды, і за палітычныя, і за гістарычныя. Вельмі гэтага не хацелася б. Ну, але будуць тыя умовы гістарычныя, якія ёсць. На жаль, мы як асобы не надта на гэта ўплываем. Ну добра, у Піцеры, там у іншых расійскіх гарадах для беларусаў, якія там былі, там ёсць, можа быць, это сапраўды так, как бы, каб адрознівацца. А вот для тых беларусаў, якіх зараз сотні тысяч былі вымушаныя з'ехаць на захад у эміграцыю, вымушаную эміграцыю, якіх зараз разумеюць, што яны тут надоўга, калі не назаўжды. Для кагосьці гэта будзе сапраўды назаўжды, хоць яны ад пачатку і не збіраліся з'язджаць, тым больш назаўжды. Ім навошта беларуская мова? Ну, зноў жа, беларуская мова гэта адзін аспект. Не кожны беларус захоча, і нават мы бачым у нашым асяроддзі эмігранцкім, не кожны размаўляе па-беларуску. Але гэта не значыць, што Беларусь не з'яўляецца для іх каштоўнасцю, да? І падзяляць проста па мове на сённяшні момант, мне падаецца, гэта можа быць такім тупіковым сцэнаром. Але варта памятаць, адкуль мы, дзе нашае месца сілы, дзе нашыя карані, куды мы можам калісьці, напэўна, мы можам туды вярнуцца і прыехаць з новым досведам і штосьці там змяніць, калі будзе такая магчымасць, калі такая будзе патрэба. Ну, калі мы просто там ціхонечка вернемся там да магілаў продкаў, там да сваіх, можа быць, лецішчаў, там у сваю кватэру, там, ну і ўсё, ну нарэшце мы вярнуліся і ціхонечка сядзець, это адно. А уявім сабе, мы ж ўсё ж такі шмат людзей з'язджала актыўных, проактыўных, якія ствараюць і хочуць, каб тое, што яны ствараюць зараз тут, потым ішло на карысць той Беларусі, у якую яны вернуцца. Але вам не падаецца, што ёсць вялікая рызыка таго, што вось умоўна кажучы, мы тут зараз як сфармулюем з вами нацыянальную ідэю, як там сцяна рухне, а мы такія, як поедем назад у Беларусь, як прыйдзем на памежным пераходзе ў Брэсце, і такія, вот, беларусы, глядзіце, якую мы к вам класную нацыянальную ідэю сфармулявалі і прынеслі. А там ззаду за нами Лябедька стаіць такі, кажа, а вот, глядзіце, якую тут вам канстытуцыю новую напісаў. А там яшчэ там з праектамі эканамічных рэформ стаяць, яшчэ там што-нибудь, а беларусы з таго боку. Ведаеце што? Мы тут самі. Вы тут уже давно адарваліся, вы не разумееце ні нашага жыцця, ні што ў нас тут адбываецца. Так што, вот дзе фармулявалі вы са Станкевічам сваю ідэю, туды валіце і рабіце з ёй там што хочаце. А мы тут самі сфармулюем. Магчыма такое? І што рабіць в этой сітуацыі? Ну, па-першае, не трэба, як кажуць, хадзіць са сваім уставам, да? Але вось калі ішоў сюды да вас, я думаю, як я сфармулюю для сябе гэтую ідэю, да, нацыянальную. Беларусь там, дзе я. То бок я вакол сябе збіраю людзей, якія маюць каштоўнасць менавіта Беларусі, незалежнай, самастойнай дзяржавы. А калі вось мы кажам, што мы прыедзем і навучым, як жыць, ну, сапраўды мы можам атрымаць такі адказ, пра які вы кажаце. Але, зноў жа, гэта мы ж бачым, што можна вярнуцца ў іншай якасці, з іншымі кампетэнцыямі, з іншымі грашыма, да? Можна вяртацца ўжо як інвестары, да? Шмат беларусаў тут навучыцца зарабляць грошы у тых умовах, якія тут існуюць.
і прыехаць у Беларусь захочуць хтосьці новыя праекты адчыніць, пабачуць, як тут працуе ўлада, да, што тут можна выбіраць сапраўды выбіраць на розных узроўнях і якім чынам гэта ажыццяўляецца, якім чынам якія паўнамоцтвы на розных узроўнях ва ўладзе існуюць, якім чынам яны гэтыя паўнамоцтвы выкарыстоўваць. Таму калі так мы прыедзем, калі мы я перакананы, што чым далей, тым менш людзей захочуць вяртацца, таму што ўсё ж такі карані пусцяць тут, і дзеці, і праца, а туды невядома па што. Але будуць і тыя, якія будуць вяртацца, якія будуць прыносіць скажем так, перадавыя прагрэсіўныя ідэі, і чаму не? І ад іх будзе складана, магчыма, адмаўляцца. Калі чалавек прыходзіць з грашыма пабудаваць захоча сучаснае прадпрыемства, чаму не? Але вось гэта новая Беларусь, як вам падаецца зараз, бачыцца вам, новая Беларусь, там наша Беларусь, Беларусь нашай мары, як хочаце назавіце. Там дзяржаўная мова, якая і колькі? Я разумею, гэта вельмі складанае пытанне. Мне падаецца, што вось тое, што я чую апошнім часам, мне нават ідэя Мацкевіча зацікавіла, што окей, хай будзе дзве дзяржаўныя мовы, у тым ліку і расейская, але расейская, якую мы самі ствараем, на якую мы самі ўплываем, якую мы самі лічым расейскай, да? Не Москва дыктуе нам правілы, як нам прамаўляць, як нам пісаць, а мы самі гэта вырашаем. Таму мне падаецца, што гэтае пытанне можа быць важным, але не першасным. Першасным, калі у рэшце рэшт так здарыцца і трэба будзе вяртацца, першаснае гэта будзе трэба наводзіць скажем, зноў жа, той жа Мацкевіч у 19 годзе выказаў ідэю пераўтварэння дзяржавы, каб былі сапраўдныя інстытуты, не намінальныя, не сапраўдныя, якія выконваюць тыя функцыі, якія на іх ускладзены. Калі гэта парламент, то гэта з сапраўднымі выбарамі, з сапраўднай палемікай у грамадстве, з прыняццём законаў. А калі гэта, не ведаю, сілавыя органы, то яны не маюць займацца палітыкай, мусяць займацца менавіта такімі праваахоўнымі пытаннямі. І гэтак далей. Трэба з гэтым будзе спачатку разбірацца. Перафарматаваць, да, Беларусь. А з архівамі што робім? Архівы трэба адкрываць. У першую чаргу архівы КДБ. Яны ніколі не былі адчыненыя, і Украіна гэта зрабіла. Расія вельмі была незадаволеная, але мы бачым, што ніякага... гэта было вельмі карысна. Расія. Што тут? Што з Расіяй? Што з Расіяй рабіць будзем, да? Я не ведаю, што рабіць з Расіяй, таму што гэта вельмі магутны сусед, якога мы адсунуць пакуль не можам. Я не ведаю, у мяне пытанне... Нема адказу на гэтае пытанне. Як бы так сказаць, абнуляць, ці, скажем так, што забараняць, ці, скажем так, з расійскай культурай, з тым, што рускім мірам у Беларусі. З рускім мірам, да, я разумею, гэта вялікая праблема. Я просто разумею, што вось калі ва ўкраіне былі алігархі, гэта не надта добра, але былі грошы, якія маглі інвеставацца ў шоу-бізнес. Гэты бізнес быў і запатрабаваны, і актуальны, і надзённы. І мне падаецца, што в Беларусі гэтага не было, на жаль, да? Таму Вольскі, Вайцюшкевічы, да, яны калі былі вольныя грошы, у іх быў бы доступ да сцэны, відавочна, яны б там, не ведаю, пераўзышлі і, не ведаю, Афанасьеву, Дарафееву, хто там у нас яшчэ зараз. І
беларускую культуру можна зрабіць цікавай, прывабнай і такой папулярнай. І мне падаецца, што вось былі такія моманты нават яшчэ ў той Беларусі, якую мы зараз у пэўнай ступені страцілі, калі беларуская станавілася папулярным. І сімвалы, і мова, і гісторыя. І гэта не рабілася, скажем так, гэта было патрабаванне, гэта было запатрабавана ў грамадстве. Таму мы можам гэтаму спрыяць. Такім чынам, нацыянальная ідэя ад Ігора Станкевіча гучыць як фінальны варыянт. Беларусь там, дзе я. Беларусь там, дзе я. Такая вось выдатная ідэя ад Ігора Станкевіча, даследчыка сталінскіх рэпрэсій і стваральніка курса по радаводзе. Дзякуй вялікі, Ігор. Вось гэтую кніжачку падару вам у якасці падзякі і удзячнасці за ўдзел у нашай праграме, цікавую размову і выдатную нацыянальную ідэю. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.